У Магілёў у касцёл святого Станіслава прыбыла статуя Фатімскай Божай Маці. Гэта гістарычная падзея для вернікаў. Па традыцыі Фатімскую статую католікі віталі белымі хусткамі. Па словах вернікаў, у часы свайго аб'яўлення Дзева Марыя маліла людзей аб вяртанні да веры. Лічыцца, што фатімская фігура выратавала пантіфіка Іоанна Паўла II ад смяротнага пакушэння. На працягу месяца цудадзейная статуя з Партугаліі будзе вандраваць па каталіцкіх прыходах Магілёўскай вобласці. Стагоддзе аб'яўленняў гэта яшчэ раз вельмі выключная нагода, каб узгадаць аб тых пасланнях, якія Маці Божай скіравала да сваіх дзяцей, не гледзячы на іх канфесійную прыналежнасць альбо нават палітычную ці нават сацыяльнае становішча.